Аўтарытарных кіраўнікоў усіх часоў аб'ядноўвае адно. Ім мала мяняць жыцці і лёсы людзей. Ім недастаткова застацца ў падручніку гісторыі. Тым больш, што той падручнік могуць перапісаць няўдзячныя нашчадкі. Амаль усе дыктатары намагаюцца пакінуць пасля сябе і нешта матэрыяльнае, рэалізаваць нейкі сімвалічны супер-мега-праект, які захавае памяць пра іх на стагоддзі. І прычыны гэтаму могуць быць розныя: рэлігія, барацьба з памяццю пра папярэдніка ці ўвекавечванне сваіх вайсковых перамог. Але ў выніку гэтыя збудаванні застаюцца не столькі помнікамі самім дыктатарам, колькі іх эпохам. Выключэннем не стаў і Александр Лукашенко, і зараз мы пагаворым пра тое, якія ягоныя мары змаглі рэалізавацца, якія разбіліся аб суровую рэальнасць, а таксама паспрабуем здагадацца, што па аналогіі са сталінкамі і хрушчоўкамі нашыя нашчадкі, магчыма, будуць называць лукашэнкаўкамі. Першае, што прыходзіць у галаву ў якасці найбольш маштабнага праекта Лукашэнкі, гэта будынак Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Але тут варта адзначыць, што ўвядзення алмазу ведаў не было ноу-хау менавіта таго часу. Яшчэ ў канцы 80-х урад БССР палічыў неабходным пабудаваць новы будынак дзяржаўнай бібліятэкі імя Леніна і зладзіў усесаюзны конкурс, у якім перамог праект мясцовых архітэктараў Віктара Крамарэнкі і Міхаіла Вінаградава. Крамарэнка расказваў, што канструкцыя незвычайнай формы прыйшла яму ува сне. Арыгінальны для савецкай архітэктуры праект дазволіў тады адзінагалосна перамагчы ў конкурсе. Але ёсць тут, праўда, і адзін важны нюанс. Журы прыйшло да высновы, што алмаз, ці дакладней ромба-куба-актаэдр, не можа быць рэкамендаваны да рэалізацыі, у першую чаргу па інжынерных прычынах. У наступныя 10 гадоў Беларусі было не да грандыёзных будоўляў, але ў другой палове 90-х новая ўлада пачала крэпка пускаць карані і перапісваць пад сябе ўсе магчымыя законы, дзякуючы чаму змагла заняцца усенароднымі праектамі. Тым больш неабходнасць будаўніцтва новай бібліятэкі нікуды не падзелася. Стары будынак банальна не адпавядаў патрабаванням часу і не мог змясціць усе фонды. Пасля яго наведвання ў лістападзе 2001 года Лукашенко прыняў канчатковае рашэнне аб будаўніцтве Нацыянальнай бібліятэкі. Мудрыць не сталі і ўзялі стары праект Крамарэнкі-Вінаградава. Тым больш ягоны макет стаяў у холе старога будынка, а пара архітэктараў ужо стала вядомая дзякуючы новаму чыгуначнаму вакзалу. Гады таксама пайшлі на карысць, і усе тэхнічныя разлікі сталі магчымыя пры дапамозе камп'ютара, што зняло пытанне пра тое, ці выстаіць будынак пад цяжарам кніг. Вясною 2002 года Лукашенко падпісаў указ аб пачатку будаўніцтва, якое пачалося 1 лістапада таго ж года. Яно аказалася па-сапраўднаму народным. Ва ўмовах аўтарытарнай дзяржавы гэта азначала ўдзел усяго насельніцтва. На бібліятэку прымушалі здаваць грошы нават школьнікаў, а бізнесу выставілі цэннікі ахвяраванняў ад 250 да 1000 даляраў у залежнасці ад маштабу кампаніі. Беларускі алмаз ведаў планавалі пабудаваць за 2,5 гады, да мая 2005 года. Але нават у аўральным тэмпе зрабіць гэта не атрымалася. Урачыстае адкрыццё будынка адбылося толькі 16 чэрвеня 2006 года. У выніку бібліятэка атрымалася амаль такой жа, якой яе задумывалі яшчэ ў савецкія часы. Манументальная знутры, з вялікай колькасцю прадметаў дэкору і вонкава, з прыгожай светладыёднай падсветкай, якая зрабіла ромба-куба-актаэдр своеасаблівым начніком для жыхароў мінскага раёна ўсход. Да будынка няма абыякавага стаўлення. Для кагосьці бібліятэка гэта прыклад пачварнай архітэктуры, а для многіх, і асабліва для беларускай улады, гэта адна з галоўных славутасцей Мінска і сімвал незалежнай краіны. Выяву будынка бібліятэкі можна знайсці на школьных дзённіках і на самай буйной беларускай купюры ў 500 рублёў. Увядзенне гэтага будынка ў эксплуатацыю натхніла ўлады на новыя грандыёзныя будоўлі, якіх давялося чакаць зусім нядоўга. Яшчэ з канца 90-х пачалі гаварыць пра мэтазгоднасць пабудовы ў Мінску тэлевежы. Грандыёзны праект лабіраваў тагачасны міністр сувязі Уладзімір Ганчарэнка. З яго падачы правялі міжнародны тэндэр і з'явіўся першы праект аднаго з аўтараў бібліятэкі Віктара Крамарэнкі і Антона Лагуноўскага. Праект быў вельмі амбітны. Беларуская тэлевежа мусіла быць ажно на траціну вышэйшая за парыжскую Эльфелеву – 422 метры супраць 330. Такія памеры дазволілі б стаць ёй чацвёртай вежай па вышыні
вырашэнні ва ўсім свеце на той момант. Гіганцкую канструкцыю планавалі пабудаваць на беразе Камсамольскага возера. Яна павінна была сімвалізаваць міфічную папараць кветку, быць бачнай з любой кропкі Мінска і дэманстраваць дабрабыт ды прагрэс маладой дзяржавы. Але ж у наступныя гады ролю гэтага сімвала стала граць будаўніцтва нацыянальнай бібліятэкі. Нягледзячы на гэта, Ганчаренка не кінуў задумы і на працягу наступных гадоў спрабаваў да яе вяртацца, бо меркаваў, што магутнасці дзейнай тэлерадыёстанцыі ў калодзішчах недастаткова. Але ўрад сумняваўся ў мэтазгоднасці будавання тэлевежы. Чыноўнікаў хвалявала, што укладзеныя дзясяткі мільёнаў бюджэтных даляраў акупіліся б толькі праз 30 гадоў, і тое ў найлепшым выпадку. Але міністр прыгразіў крытыкам дайсці да самага верху і ўрэшце рэшт гэта зрабіў. На спецыяльнай нарадзе ў кастрычніку 2005 года Лукашенко прывёў прыклад амаль гатовай на той момант бібліятэкі. Маўляў, маглі пабудаваць прасцейшы і больш аскетычны будынак, а па выніку атрымалася прыгожа і салідна. І ніхто не скажа, што дзяржава не дбае пра сваю культурную спадчыну, таму і тэлевежа павінна стаць візуальным помнікам чарговаму этапу навейшай гісторыі Беларусі, а эканамічны фактар можа адысці на другі план. Пасля той нарады спешна правялі новы тэндэр, а дзеля эканоміі да яго дапусцілі толькі беларускія кампаніі, і ў выніку на конкурс прыйшла толькі адна заяўка ад інстытута Белдзяржпраект аўтарства Олега Воробьёва. Сваю канструкцыю ён зрабіў падобнай да іншай народнай кветкі – валошкі. Унутры ён спраектаваў таксама тэхнічныя памяшканні, рэстараны, аглядныя пляцоўкі і офісы. Але і ягоны праект застаўся толькі ў выглядзе рэндераў, бо ад будаўніцтва ў выніку давялося адмовіцца. Гэта тлумачылі наяўнасцю іншых важных будоўляў і коштам аб'екту. Нягледзячы на аптымізм Лукашэнкі, у беларускім бюджэце так і не знайшлося грошай на яшчэ адзін маштабны праект. Канчатковы каштарыс так і не пабудаванай тэлевежы ацанілі ў 175 мільёнаў даляраў. Вось толькі па іроніі лёсу на тым самым месцы на праспекце Пераможцаў, дзе хацелі паставіць супервежу, у 2011 годзе пачалі будаваць чарговую рэзідэнцыю Лукашэнкі, якая стала 12-й па ліку. Палац незалежнасці адкрылі праз 2 гады. Ягоны гаспадар заяўляў, што на яго не патрацілі ні рубля бюджэтных сродкаў, але гэта неаднаразова абвяргалася журналістамі. Колькі па выніку каштаваў той палац, дакладна невядома, але незалежныя крыніцы называлі лічбу ў 100 мільёнаў даляраў. Праўда, таксама існавала меркаванне, што тэлевізійную вежу не сталі будаваць, бо ў Лукашэнкі змяніліся прыярытэты. У той час сярод набліжаных да цела аказалася шмат спартоўцаў, з чыёй падачы ён захапіўся новай ідэяй – зрабіць Беларусь хакейнай дзяржавай. Амаль да 50 гадоў галоўным спортам для Лукашэнкі быў футбол, і ў першыя гады свайго кіравання ён раз-пораз выходзіў на поле ў розных выставачных матчах. Вынікам гэтага захаплення стала адкрыццё ў Мінску футбольнага манежа ў 2002 годзе, але праз траўмы каленя ў Лукашэнку давялося пераключыцца на хакей. Каталізатарам працэсу стала сяброўства з трэнерам Міхаілам Захаравым. У хакеі Беларусь тады трапіла ў сусветную эліту і сенсацыйна дасягнула паўфінала алімпійскіх гульняў, таму ідэя паставіць краіну на канькі выглядала даволі прывабнай, хаця і патрабавала вялікіх разнастайных інвестыцый. Але ў сярэдзіне нулявых за кошт танных расійскіх энерганосьбітаў беларуская эканоміка імкліва развівалася, і ўладам падалося рэалістычным пабудаваць у краіне аж до 52 лядовыя арэны, у тым ліку ў мястэчках накшталт Драгічына ці Лепеля. Прычым, гэта былі не проста каткі, а цэлыя палацы з перспектывай базавання ў ім хакейнага клуба, які б смактаў бюджэтныя грошы. Такія хутка з'явіліся ў Бабруйску, Жлобіне, Салігорску і Маладзечне, а ў Мінску пабудавалі ажно 2 – Мінск-арэну і Чыжоўка-арэну. Менавіта яны прынялі чэмпіянат свету па хакеі ў 2014 годзе. Але ў пачатку дзясятых будаўніцтва лядовых палацаў сціхла па эканамічных прычынах. Беларускі рубель паспеў абясцэніцца ў некалькі разоў, а свет скалыхнуў глобальны эканамічны крызіс. Самому Лукашэнку давялося нават прызнаваць, што з будаваннем палацаў крыху перабольшылі, і калі будуць з'яўляцца новыя, то толькі з прыцэлам на эканамічную выгаду. І ў гэтым была логіка, бо калі Мінск-арэну можна акупаць канцэртамі, то што рабіць у Бабруйску? Тады каткі сталі будаваць кропкава. То прыдворнага мільянера Юрыя Чыжа прымусяць пабудаваць у сябе на радзіме ў Бярозе, то падобны палац з'явіцца ў Шклове, дзе рос сам Лукашенка.
Апошнюю на сёння лядовую арэну адкрылі сёлета ў Светлагорску, і яна стала ўжо 45-й у Беларусі. Праўда, ужо праз 2 месяцы палац давялося закрываць, бо там знайшлі нейкія будаўнічыя праблемы. У выніку, нейкага хакейнага буму ў Беларусі так і не здарылася. Гэты спорт так застаўся цацкай для аднаго чалавека, непазваляльна дарагой і недаступнай для шараговых грамадзянаў. А з расійскім уварваннем ва ўкраіну нашу нацыянальную зборную выкінулі з усіх міжнародных турніраў. Пасля падзей 20 года Лукашенку нават давялося адмовіцца ад сваёй любімай спартыўнай забавы міжнароднага каляднага турніра, але гуляць ён усё ж так і не кінуў. Але ж не толькі пра спорт дбала беларуская ўлада. Мінску была патрэбная і дзелавая паштоўка, квартал з бізнес-цэнтраў і хмарачосаў. Пад такі даунтаун збіраліся аддаць гіганцкую тэрыторыю аэрапорта Мінск-1 і авіярамонтнага завода. Савецкая паветраная гавань перастала адыгрываць сваю ролю і займала вельмі спакуслівы кавалак зямлі ў самым цэнтры горада. Інвестар для праекта знайшоўся даволі хутка. Ім стала расійская кампанія «Ітэра», звязаная з былым мэрам Масквы Юрыем Лужковым. «Ітэра» на той момант ужо увязалася ў будаўніцтва ў Мінску першага жылога хмарачоса «Ветрась» і некаторых іншых аб'ектаў. Расіяне абяцалі ўкласці ў будаўніцтва квартала Мінск-Сіці неверагодныя 30 мільярдаў даляраў, і гэтую нажыўку беларускія ўлады з задавальненнем праглынулі. «Ітэра» правяла міжнародны конкурс на стварэнне канцэпцыі новага раёна, і на яго свае працы дасылалі еўрапейскія і амерыканскія архітэктурныя бюро, але перавагу аддалі расійскаму праекту. Бюро Лазінскага і інстытут «Наспраект 2» размясцілі ў цэнтры Мінск-Сіці хмарачос у выглядзе бусла, які ўзлятае ў паветра. Такая сабе адсылка да сімвала Беларусі. Але ж за бурлівай паказухай прыйшоў галаўны боль суровай рэальнасці, бо замест хмарачосаў «Ітэра» пабудавала пару панелек, а на перанос авіярамонтнага завода проста забіла. У 2013 годзе расіянаў адхілілі і пачалі шукаць новага інвестара. Дарэчы, і праект «Ветразі» «Ітэра» таксама не давяла да канца. Замест 2 хмарачосаў пабудавалі толькі 1, а ў сярэдзіне 10-х кампанія ўвогуле збанкрутавала, кінуўшы на вялікія грошы ўсіх падрадчыкаў. Тэрыторыю былога аэрапорта даручылі забудаваць сербам з Даны, якія тады актыўна ўзводзілі комплекс «Маяк Мінска» побач з нацыянальнай бібліятэкай. Жыхарам новага элітнага раёна абяцалі каналы з гандоламі, а па выніку атрымаўся звычайны густазаселены мікрараён, хоць і найбольш сучасны ў Мінску на той момант. Але ж Дана братоў Карычаў хаця б не збанкрутавала. Новыя інвестары кардынальна змянілі праект квартала, а замест Мінск-Сіці ён стаў называцца Мінск-Свет. Сербы называлі свой праект найбуйнейшай будоўляй Еўропы, якая дазволіць павялічыць фінансавы, турыстычны і ўсе іншыя магчымыя патэнцыялы Беларусі. Але ў рэшце рэшт замест даунтауна ў цэнтры Мінска вырасла шматпавярховая гета. Так, дзякуючы Дане, многія атрымалі магчымасць пабудаваць жытло ў сталіцы на даволі спакуслівых умовах, але да якасці нерухомасці ёсць вельмі шмат пытанняў. Скандалы вакол гэтых чалавейнікаў рэгулярна з'яўляюцца ў навінах. То нешта цячэ, то дзьме, ці, напрыклад, вынік увогуле не адпавядае таму, што абяцалі гаспадарам жылля. Але ж Дана па-ранейшаму працягвае будаваць дамы, а беларусы актыўна пакупаць там кватэры. І, напэўна, менавіта гэтыя гіганцкія гмахі, вокна якіх выходзяць на іншыя такія ж, і застануцца своеасаблівымі лукашэнкаўкамі, помнікам той Беларусі, у якой добры густ і клопат пра людзей так і не сталі чымсьці важным для ўлады. Дык а што па выніку з тымі хмарачосамі? Дана ўсё яшчэ плануе пабудаваць у Мінск-Свеце міжнародны фінансавы цэнтр, але з улікам новых рэалій санкцыямі і статусам краіны-ізгоя, магчыма, беларускім уладам ён ужо і не вельмі патрэбны. Тым не менш, і пасля апошніх прэзідэнцкіх выбараў нібыта засталіся ахвотныя інвеставаць у Беларусь і рэалізоўваць амбітныя праекты. Кампанія з арабскіх эміратаў MR Properties паабяцала забудаваць больш за 1000 гектараў тэрыторыі на поўначы Мінска, і адпаведны інвестпраект займеў пафасную назву «Паўночны бераг». Згодна з указам Лукашэнкі, праект павінен быць скончаны да 40-го года. За гэты час арабы паабяцалі патраціць каля 4 мільярдаў даляраў, і на гэтым фоне карычаўскі Мінск-Свет выглядаў бляклым ценем. Дзеля паўночнага берагу Лукашенка змяніў генплан сталіцы і аддаў пад жылую забудову палі і рэкрэацыйныя зоны ад Снянкі да Драздоў. На гэтай тэрыторыі арабы хацелі пабудаваць ажно 6 мільёнаў квадратных метраў жылля. Гэта ў 2 разы шчыльней за каменную горку і крыху больш за Мінск-Свет.
Як бачым, пра камфорт патэнцыйных жыхароў паўночнага берагу ніхто не думаў. Да таго ж інвестараў нагрузілі ўзвядзеннем нацыянальнага выставачнага цэнтра і 3 спартыўных аб'ектаў. А каб арабы дакладна не збеглі, лукашэнкаўскі указ даў ім эксклюзіўныя умовы. Прадаставіў зямлю без аўкцыёна, даў права вырубаць дрэвы без кампенсацыі, а таксама адмяніў грамадскае абмеркаванне праекту. Грандыёзная будоўля пачалася мінулай зімой, і за амаль 1,5 гады арабы паспелі пабудаваць 2 дамы і пачаць яшчэ 11. Па кватэры ў паўночным берагу адразу выстраіліся чэргі, але ў гэтым красавіку прыйшла раптоўная навіна. Інвестар вырашыў выйсці з праекту і прадаць сваю долю. Меркавана, гэта здарылася праз санкцыі і праз тое, што арабы знайшлі больш перспектыўны варыянт укладання грошай у інвестпраект у Сербіі. Для Лукашэнкі гэта стала шакуючай навіной. Што будзе далей з паўночным берагам, пакуль не ясна. Беларуская юрасоба, якая займаецца праектам, заяўляе, што ён будзе рэалізаваны згодна з планам. Але ж ужо першыя дамы былі пабудаваныя з затрымкай, а пра нацыянальны выставачны цэнтр, які павінен быў з'явіцца ледзь не першым, ужо ніхто нават і не згадвае. Такая ж няясная перспектыва і ў яшчэ адной будоўлі, да якой Лукашенко навязліва вяртаецца ў апошнія гады. Гэта другая атамная электрастанцыя, пра якую ён пачаў мроіць яшчэ да таго, як у Беларусі з'явілася першая. Но если бы на условиях, как Россия у нас строит эту станцию, была бы построена еще одна атомная станция на второй площадке, вы знаете, она готова, исследована в районе Могилевской области, мы бы были значительно богаче. Мы начали строить атомную станцию. Придет время, мы построим и вторую. Не только одну. І вось такія мары Лукашэнкі зразумелыя, бо ён здолеў ператварыць энергетычны праект у палітычны. Тэма будаўніцтва атамнай станцыі ў Беларусі зноў жа далёка не новая. У савецкія часы ў Соснах пад Мінскам з'явіўся рэактар, які выкарыстоўваўся ў навуковых мэтах, а ў Рудзінску, таксама недалёка ад сталіцы, пабудавалі ТЭЦ, на базе якой пасля планавалі стварыць беларускую атамную электрастанцыю. Далей здарыўся Чарнобыль, які, здавалася б, паставіў крыж на гэтым напрамку, але толькі не ў галаве Аляксандра Лукашэнкі. У 2006 годзе ён падпісаў указ аб будаўніцтве АЭС, а праз 2 гады вызначыліся і з пляцоўкай у Астравецкім раёне амаль на самай мяжы з Літвой. Балтыйская краіна тады спыніла працу сваёй станцыі, і ў планах беларускіх уладаў было, калі не прымусіць літоўцаў купляць электраэнергію з Беларусі, то хаця б стварыць каля мяжы з Еўрасаюзам рычаг ціску. Але зноў жа, на бясконца дарагі тэхналагічны праект у Беларусі не было грошай, таму логіка была максімальна простай. Той, хто зможа даць крэдыт, той і пабудуе. Ахвотных, зразумела, было няшмат. Рускія ды кітайцы. І ў выніку, у 2011 годзе паміж урадам Беларусі і Расіі было падпісанае пагадненне, згодна з якім замежны бок бярэ на сябе будаўніцтва станцыі і крэдытаванне 90% выдаткаў. А гэта, на хвіліначку, 10 мільярдаў даляраў, якія дазволілі вяртаць толькі пасля канца будаўніцтва. Выглядае звышапетытна, але і такія лагодныя умовы Беларусь выканаць не змагла. І ўвогуле з будаўніцтвам АЭС звязаныя некалькі няшчасных выпадкаў і рэзанансных гісторый. У ліпені 2016 года падчас установкі корпусу рэактара ён упаў з вышыні каля 4 метраў. Расійскі падрадчык адмаўляў інцыдэнт, але ж яго пацвердзілі ў Міністэрстве энергетыкі і мантаж корпусу спынілі. Расіяне сцвярджалі, што падзенне ніяк не адбілася на канструкцыі, а незалежныя эксперты запэўнівалі, што нават мікраскапічныя пашкоджанні ставяць яе выкарыстанне пад вялікія рызыкі. У выніку ад расіянаў запатрабавалі корпус замяніць. Расатам супраціўляўся, але быў вымушаны пагадзіцца, што затрымала ўвядзенне АЭС у эксплуатацыю. Але тым не менш, у лістападзе 2020 года станцыю нарэшце пабудавалі і запусцілі, нягледзячы на 15 000 недахопаў. Гэтую касмічную лічбу здабылі кіберпартызаны, якія ўзламалі ўнутраныя дакументы станцыі. Тэхнічныя заганы прыводзілі да пазаштатных спыненняў рэактара, якія выліваліся ў тое, што першыя 2 гады беларуская атамная электрастанцыя больш прастойвала, чым працавала. За час будаўніцтва БелАЭС многае змянілася і ў геапалітыцы. Еўропа адмовілася купляць энергію з Беларусі, а ў самой краіне так і не выйшлі на аб'ёмы спажывання, якія рабілі б станцыю рэнтабельнай. Таму ўладам давялося прасіць у расіянаў перанесці пачатак выплат па крэдыце на 2 гады. З 2021 года яго спачатку ссунулі на 23, а пазней перанеслі яшчэ на год. Але гэтыя крэдыты не спыняюць Лукашэнку. Ён матывуе свае хацелкі вакол другой АЭС тым, што падчас будаўніцтва першай удалося істотна сэканоміць. Из 10,5 миллиардов долларов, которые они нам выделили, мы использовали всего 6. По-хозяйски.
Хутчэй за ўсё, асноўны цяжар выплат па крэдытах ляжа на беларусаў, калі Лукашэнкі ўжо не будзе. І не выключана, што сумы могуць стаць яшчэ большымі, калі яго мары раптам здзейсняцца. Прычым апошнім часам пра другую станцыю ён загаворвае ўсё часцей. Пляцоўка для яе ў Магілёўскай вобласці даўно абраная, і падобна, што гэтую сваю мару Лукашенко цвёрда вырашыў паспець ажыццявіць. Сегодня я так аккуратно, вы заметили, подвожу вас к тому, что неплохо было и вторую атомную станцию иметь в стране. Это очень-очень выгодно. Еще раз подчеркиваю, такие проработки на первоначальном этапе идут. Мы определились, или мы добавляем 2 блока к существующей площадке на существующей, или в Могилевской области, где у нас вторая площадка, строим еще 2 блока. Як бачым, амаль усе яго мегапраекты гэта гісторыі пра сімвалізм, якім было даволі далёка да сапраўдных патрэб народа і на якія ў краіне не заўсёды былі грошы. Многія з іх па выніку так і засталіся толькі ў выглядзе 3D-макетаў, што можа быць і не так кепска, а тыя, што аказаліся рэалізаваныя, сталі даволі недарэчнымі помнікамі эпохі.